Дабраславёна валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. У міры Госпаду памолімся. За мір, звышэнне, збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. За мір ва ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў, з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. За гэтую святую царкву і за тых, хто з верою, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яе, Госпаду памолімся. За спадара нашага сусветнага патрыярха Варфаламея, за пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, за ўсё духавенства і людзей Госпаду памолімся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за Літву, за беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях Госпаду памолімся. За горад гэты, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. За добрае надвор'е, за багаты ўраджай пладоў зямных і за часы мірныя Госпаду памолімся. За падарожных па моры, зямлі і паветры, за нядужных, за несправядліва зняволеных сясцёр і братоў нашых і за іх збаўленне Госпаду памолімся. Каб нам выбавіцца ад усякага смутку, гневу, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую Уладарку нашу, Багародзіцу, Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, Твая ўлада недасяжная, і слава неспасціжная, і міласць невымерная. Ты, Уладару, па міласэрнасці Тваёй, зірні на нас і на святы храм гэты, і ўчыні з намі і тымі, хто разам з намі моліцца, багатую сваю міласць і спагаду. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Спявайце Госпаду, уся зямля, слаўце песню імя Яго, дайце хвалу велічы Яго, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Скажыце Госпаду, якія цудоўныя твары Твае, дзеля велічы магутнасці Тваёй дрыжаць перад Табою ворагі Твае, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Уся зямля хай пакланяецца Табе і пяе Табе, хай славіць у песнях імя Тваё Усявышні, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Прыйдзіце і гляньце на ўчынкі Божыя, Ён учыніў цуды сярод сыноў людскіх, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Я клінуў Яго вуснамі маімі, і ўзвялічыў Яго языком маім, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. І Бог выслухаў мяне, Ён пачуў голас маёй малітвы, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую Уладарку нашу, Багародзіцу, Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўноту царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў жа іх боскую сваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Бо Тваё ёсць валадарства, сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Божа, будзь ласкавы да нас і благаславі нас, Освяти нас, яві двору Твоего, и помилуй нас. Сыне Божий, что воскрес мертвых, урадуй нас, яки являем Тебе. Аллилуйя. Как мы могли познать на земле Твой, сярод людей все творение Твое. Сыне Божий, что воскрес мертвых, урадуй нас, яки являем Тебе. Аллилуйя. Хай славят Тебе, Боже, все народы, хай славят Тебе все люди. Сыне Божий, что воскрес мертвых, урадуй нас, яки являем Тебе. Аллилуйя. Земля дала плён свой, Бог наш Бог благословил нас. Сыне Божий, что воскрес мертвых, урадуй нас, яки являем Тебе. Аллилуйя. Благослови нас, Боже, и хай трымцяць перад Тобою все концы земли. Сыне Божий, что воскрес мертвых, урадуй нас, яки являем Тебе. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Хвасцінародны Сыне, слава Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела Святой Багародзіцы Ісусавай Дзевы Марыі, і не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным Святой Тройцы, робім славу Отцу и Святому Духу, урадуй нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Уладарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе. Госпадзе, Ты даў нам гэтыя супольныя і згодныя малітвы і паабяцаў выканаць просьбы двух ці трох, якія моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Выканай жа і цяпер просьбы нас, дзяцей Тваіх, якія будуць на карысць нам. У гэтым веку прывядзі нас да спазнання Тваёй ісціны, а ў будучым дай жыццё вечнае. Бо Ты добры, чалавекалюбны Бог, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пяць Богу Збавіцелю нашаму. Сыне Божы, што воскрес мёртвых, уратуй нас, якія вяём Табе. Алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Яго, у песнях уславім Яго. Сыне Божы, што воскрес мёртвых, уратуй нас, якія вяём Табе. Алілуя. Гасподзь Бог вялікі, і Уладар магутны над усёй зямлёй. Сыне Божы, што воскрес мёртвых, уратуй нас, якія вяём Табе. Алілуя. Уладару, Госпадзе Божа наш, які заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Твою добрасць, бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце роўна. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста. Сыне Божы, што воскрес мёртвых, уратуй нас, якія вяём Табе. Алілуя. Збавіцца душам нашым. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Магутная Уладарка Багародзіца, мы верныя слугі Твае, выбаўленыя Табою ад бедаў. Песні ўдзячнасці і перамогі Табе прыносім. Ты ж, маючы сілу непераможную, ад усіх напасцяў выратуй нас, як усклікнуць Табе. Радуйся, Дзева Маці. Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Божа святы, Ты між святых спачываеш, Цябе трысвятым голасам апяваюць серафімы і ўсхваляюць херувімы. Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты з нябыту ў быццё прывёў усё існае, Ты стварыў чалавека паводле вобразу свайго і падабенства свайго і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, Ты даеш мудрасць і розум і не паграбаваў грэшнікамі, усталяваўшы дзеля збаўлення пакаяння. Ты нас, слуг Тваіх, зрабіў вартымі і ў гадзіну гэтую стаяць перад славою святога Твайго ахвярніка і належнае пакланенне і ўсхваленне прыносіць. Ты, Уладару, прымі і ад нас, грэшных вуснаў трысвяты спеў. Наведай нас у добрасці Тваёй, выбач нам усякую правіну, свядомую ці несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у пабожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага, праз заступніцтва Святой Багародзіцы і ўсіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо Ты, святы Божа наш, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Будзем уважлівымі. Мір усім. І духу Твайму. Прамудрасць. Прокимен восьмы, давайце абяцанне Госпаду Богу вашаму і выконвайце іх. Давайце абяцанне Госпаду Богу вашаму і выконвайце іх. Вядомы ў Юдэі Бог, велічнае імя Яго ў Ізраілі. Давайце абяцанне Госпаду Богу вашаму і выконвайце іх. Давайце абяцанне Госпаду Богу вашаму і выконвайце іх. Прамудрасць. Да Карынфян паслання святога апостала Паўла чытанне. Будзем уважлівымі. Браты, кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Аднаму даецца Духам слова мудрасці, другому слова ведаў тым самым Духам, а іншаму вера тым самым Духам, іншаму дары ацаленняў тым самым Духам, іншаму цудатварэнні, іншаму прароцтва, іншаму распазнаванне духаў, іншаму розныя мовы, іншаму тлумачэнне моў. Усё гэта здзяйсняе адзін і той самы Дух, раздаючы кожнаму асобна, як ён жадае. Бо як цела адно, але мае многа членаў, і ўсе члены аднаго цела, хоць іх і многа, з'яўляюцца адным целам, так і Хрыстос. Мір табе. І духу Твайму, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пець Богу, Збавіцелю нашаму. Алілуя. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, незгасальнае святло Твайго богапазнання і вочы розуму нашага адкрый, каб мы разумелі Тваё евангельскае дабравесце. Укладзі ў сэрца нашы страх Тваіх запаведзяў, каб мы, перамогшы ўсе цялесныя пажады, маглі жыць духоўным жыццём, думаючы, робячы ўсё, што прыемна Табе. Бо Ты святленне душ і целаў нашых, Хрысце Божа, і Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом і ўсесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьма роўна, выслухаем святое Евангелле. Мір усім. Духу Твайму. Паводле Лукі святога Евангелля чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Будзем уважлівымі. У той час праходзіў Ісус праз Іерыхон. І вось чалавек, званы імем Закхей, які быў начальнік мытнікаў і быў багаты, імкнуўся ўбачыць Ісуса, хто ён, але не мог за натоўпу, таму што быў малы ростам. І, забегшы наперад, узлез на смакоўніцу, каб убачыць яго, бо ён павінен быў там праходзіць. І калі прыйшоў Ісус на гэтае месца, то, паглядзеўшы, убачыў Закхея і сказаў яму: «Закхей, хутчэй злазь, бо сёння ў доме тваім належыць мне быць». І той паспешна злез і прыняў яго з радасцю. І ўсе, убачыўшы гэта, наракалі, кажучы: «Да грэшнага чалавека зайшоў ён». Закхей жа, устаўшы, сказаў Госпаду: «Вось палову маёмасці маёй, Госпадзе, я дам убогім. А калі каго ў чым ашукаў, аддам у чатыры разы больш». Сказаў яму Ісус: «Сёння настала збаўленне дому гэтаму, таму што і ён сын Аўраамаў, бо Сын Чалавечы прыйшоў, каб знайсці і збавіць тое, што загінула». Амінь. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. Сённяшні урывак з Евангелля з'яўляецца маім з самых любімых урыўкаў, ну, таму што ён вельмі такі чалавечы, зразумелы, і вось, шчыра кажучы, калі вось я яго чытаю, я вось сабе ўяўляю чамусьці на месцы Закея. Не таму, што чалавек багаты, на жаль, а вось таму, што вось гэты вобраз чалавека на смакоўніцы, які вось такі вось вельмі смешны, вельмі незручны, вельмі вось незразумелы які, вось гэта я сябе так даволі часта адчуваю. І я пра што? Я пра тое, што у кожнага чалавека ёсць, пэўна, некалькі вось перспектыў, пад якімі на яго можна паглядзець. Вось тое, напрыклад, як людзі глядзелі на Закея. Зразумела, што яны яго не любілі, празіралі і ўвогуле, ну, за чалавека не лічылі. Другой варыянт — гэта той, як Закей сам сябе бачыў. І, пэўна, тое, што калі ён залазіў на смакоўніцу, ён, ну, я не думаю, што вось у гэты момант ён сабе паважаў. Ну, таму што ўсё ж такі натоўп, там усе людзі, вось горад, а ён тут на смакоўніцу лезе. А самае галоўнае, трэцяя перспектыва — гэта тое, як на нас на ўсіх глядзіць Гасподзь. І вось тут вось, напрыклад, у гэтага Евангелля менавіта я вучуся таму, як выбудоўваюцца, ну вось, як павінны выбудоўвацца адносіны паміж чалавекам і Богам. Па-першае, а не важна, як я сам на сябе гляджу, а не важна, як на мяне глядзяць людзі. Важна, што заўсёды да мяне падыходзіць Гасподзь, і ён у першую чаргу пытаецца: «Ці пусціш ты мяне да сябе?» І нават калі такія абставіны, Гасподзь можа на мяне глядзець знізу ўверх, ну вось на смакоўніцу. Пусціш, не пусціш, што, як там, як справа? Вось. І вось, пэўна, вось гэта першы момант майго выбару, майго адказу. Таму што Закхей мог сказаць: «Не, Госпадзі, не-не-не, вось ідзі сваёй дарогай». А мог і сказаць, як і сказаў: «Так, Госпадзі, конечно, я цябе пускаю». І вось гэта першы вось выбар, які, пэўна, павінен адбыцца ў жыцці кожнага хрысціяніна. Вось гэта вось момант, калі Гасподзь да нас грукаецца ў наша сэрца. А потым адбываецца нешта, размова, жыццёвыя абставіны. Вось у Закея, там вось увогуле там яны з Хрыстом разам бавілі некаторы час. Вось штось адбываецца, нейкі цуд, ужо пасля якога, пасля вось сустрэчы з Госпадам, не раней, пасля сустрэчы з Госпадам адбываецца пакаянне. Вось я пра тое, што я пра што? Пра тое, што калі у вас яшчэ пакаяння не было, не хвалюйцеся, ўсё нармальна. У вас наперадзе яшчэ цуд, а потым ужо будзе пакаянне. Вось таму амінь. Скажам усе ад усёй душы, ад усяго розуму нашага, скажам: Госпадзе, памілуй. Госпадзе, усеўладны Божа айцоў нашых, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за вялікага спадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея, за прасвітараў, дыяканаў, манахаў, манахінь і за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за вялебных і заўсёды памятных заснавальнікаў гэтага святога храма, і за ўсіх ужо спачылых айцоў і братоў, што тут ляжаць, і ўсюды праваслаўных. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся Табе, Госпаду Богу нашаму, пачуй голас малення нашага і малітву, і памілуй людзей Тваіх, усіх парафіян гэтай царквы, таксама палітзняволеных Ірыны, Анжэлы, Анастасіі, Сцяпана, хворай Ніны, Дар'і, хворага Івана, Наталлі, Ігара, Алёны, Наталлі, Ігара, Зоі, Уладзіміра, ласкаю, шчодрасцямі Тваімі, і задаволь усе просьбы іх, і выбач ім усе правіны вольныя і міжвольныя, няхай добра будуць прыняты малітвы і міласціна іх перад пасадам валадарства Твайго, і абарані іх ад ворагаў бачных і нябачных, ад усялякай напасці, бяды і гора, і хвароб збаў іх, і падай ім здароўе і даўгалецце, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і абдараваў усяго неабходнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых і за іх вызваленне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Яшчэ молімся за перамогу народу Украіны, за свабоду нашага беларускага народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, няпраўду і беззаконне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, за працаўнікоў і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Цябе вялікай багатай міласці. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Госпадзе Божа наш, прымі шчырыя малітвы слуг Тваіх і змілуйся над намі паводле велічы Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброты Твае на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад Цябе вялікай Тваёй міласці. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўпакаенне душ спачылых людзей Божых, за загінулага добраахвотніка Аляксея і за выбачэнне яму усякія правіны вольныя ж і міжвольныя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Каб Гасподзь Бог усяліў душу яго туды, дзе праведныя спачываюць. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Міласці Божай, валадарства нябеснага і выбачэння грахоў яго, у Хрыста несмяротнага валадара і Бога нашага просім. Подай, Госпадзе, Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Божа Духа усякай плоці, Ты смерць патаптаў, і д'ябла перамог, і жыццё свету Твайму даў. Сам, Госпадзе, успакой душу спачылых людзей Тваіх, загінулага Аляксея, Міхаіла, Марыі, Міраслава, Алесі, Івана, Эдуарда, Васіля, Юрыя, Аляксандра, Ігара, Дзмітрыя, Алега, Міколы, Ільі, Аляксея, Зміцера, Канстанціна, Яўгена, Паўла, Васіля, Вадзіма, Алега, Андрэя, Міхася, Аляксея, Руслана, Данііла, Паўла, Аляксандра, Аляксея, Наталлі, новаспачылай Ірыны, новаспачылага Валерыя, Міхаіла, Яна, Юрыя, Алёны, Лукаша, Уладзіміра, Уладзіслава, Язэпа, Янкі, Уладзіміра, Тамаша, Алеся, Любові, Эдварда, Эльдэфонса, Зянона, Андрэя, Вітальда, Сяргея, Сцяпана, Францішка, Генадзія, Ігната, Сцяпана, Канстанцыі, Вацлава, Веры, Віктара, Аляксандра, Міколы, у месцы светлым, у месцы тхнеючым, у месцы спакойным, дзе няма пакутаў, журбы і стонаў, усякую правіну, учынёную імі словам або ўчынкам, або думкаю, як добры і чалавекалюбны Бог, ты прабач. Бо няма чалавека, які б жыў і не саграшыў. Бо толькі ты адзін без граху, праўда твая праўда навекі, і слова тваё ісціна. Бо ты ўваскрасенне, жыццё і ўпакаенне спачылых людзей тваіх, усіх, каго мы тут успамінаем, Хрысце Божа наш, і табе славу ўзносім, з беспачатным тваім Айцом, усесвятым і добрым і жыватворчым тваім Духам, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Памаліцеся, пакліканыя, Госпаду. Верныя, памолімся за пакліканых, каб Гасподзь змілаваўся над імі. Каб Ён прасвятліў іх словам праўды. Каб даў ім зразумець Евангелле праўды. Каб з'яднаў іх са святой сваёй паўсюднай апостальскай царквой. Каб мы пад уладаю Тваёю заўжды хаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Мы, херувімы, вобраз таямнічага являючы жыватворча Тройцы тройсты песні спяваючы. Адкладзем жа зараз всякі жыццёвы клопат, каб нас стараўся прыняць, якога небачна суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы, херувімы, вобраз таямнічага жыватворча Тройцы песні спяваючы. Адкладзем жа зараз всякі жыццёвы вобраз клопат, каб нам стараўся прыняць, якога небачна суправаджаюць анёльскія варты. Алілуя, алілуя, алілуя. Вобраз таямнічага являючы жыватворча Тройцы тройсвятую песню спяваючы. Адкладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам стараўся усіх прыняць, якога небачна суправаджаюць анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Творцу неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, Бога ісціннага ад Бога ісціннага, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывым і мёртвым, і яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, якога славім, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную і апостальскую Царкву. Вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа будзе з усімі вамі. З Духам Тваім. Узвысім сэрцы. Узнялі да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва спакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Годна і справядліва Цябе пяваць, Цябе дабраслаўляць, Цябе хваліць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы валадарства Твайго. Бо Ты Бог невымоўны, неспасціжны, нябачны, неспазнавальны, вечна існы і заўжды той самы. Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту ў быццё і упаўшых Ты зноў узняў. І неадступна аж дакуль не зрабіў усё, каб узвесці нас на неба і падараваць будучае Тваё валадарства. За ўсё гэта дзякуем Табе, адзінароднаму Твайму Сыну, Духу Твайму Святому, за ўсе вядомыя, невядомыя, яўныя і няяўныя дабрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным. Хаця атачаюць Цябе мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы, пераможную песню, спяваючы, усклікаючы, выгукваючы ды прамаўляючы. Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, З гэтымі дабрачаснымі сіламі і мы, Уладару, Чалавекалюбча, усклікаем і прамаўляем. Святы, усесвяты Ты, Адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, усесвяты Ты, і слава Твая дзівосная. Ты свет твой так палюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І вось, прыйшоўшы і цалкам давёўшы да ладу ўсю справу, распачатую дзеля нашага ўратавання, у тую ноч, калі быў выдадзены, ці хутчэй, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, ён узяў хлеб у свае святыя, беззаганныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таксама і келіх пасля вячэры, кажучы: «Піце з яго ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таму, памятаючы гэту збаўчую запаведзь і ўсё дзеля нас здзейсненае, крыж, магілу, у васкрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое слаўнае зноў прышэсце. Тваё ад Тваіх, Табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Цябе пяваем, Цябе дабраслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, молім Цябе, Божа наш. Яшчэ прыносім Табе гэта духоўнае бяскроўнае служэнне, просім Цябе і молім і умольваем. Пашлі Духа Твайго Святога на нас і на прынесеныя дары гэтыя. І зрабі гэты хлеб каштоўным Целам Хрыста Твайго. Амінь. А той, што ў келіху гэтым, каштоўнай Крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь, амінь, амінь. Пакланіцеся святым і пачэсным Телу Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Каб яны былі для тых, хто прычашчаецца, на цвярозасць душы, для выбачэння грахоў, для супольнасці з Святым Тваім Духам, для заследства Валадарства Нябеснага, для адвагі перад Табой на суд і на суджэнне. Яшчэ прыносім Табе духоўна гэта служэнне за спачылых у веры праотцаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую слаўную Валадарку нашу Багародзіцу і вечна Дзеву Марыю. Вечно благословенную и беззаботную Матерь Бога нашего, Твой славную защитный за Херувиму и беспородную пословную за Серафиму, что за побожие девство народила Бога Слово, и свою Богородицу Тебе зрелищную. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостальскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці, за краіну нашу Беларусь, за наш беларускі народ і за Літву. Дай нам, Госпадзе, мірна гаспадарыць на сваёй зямлі, каб і мы жылі ў бяспецы мірна і лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і годнасцю. Сярод першых памяні, Госпадзе, вялікага гаспадара нашага сусветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэрквах у міры, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй ісціны. Успомні, Госпадзе, горад гэты, у якім мы жывём, і ўсе гарады і краіны тых, хто з вераю жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, тых, хто падарожнічае па моры, на зямлі, ў паветры, хто хварэе, пакутуе, Хто ў несправядлівым зняволенні, ізбаў іх. Успомні, Госпадзе, ахвярадаўцаў, дабрачынцаў у святых Тваіх цэрквах і тых, хто памятае пра ўбогіх, і на ўсіх нас міласці Твае пашлі. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і апяваць усепачэснае, цудоўнае Святога Духа цяпер і заўсёды на векі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Усіх святых памянуўшы, зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. За прынесеныя, асвячоныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы і на нябесны духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай, паслаў нам боскую ласку і дары Святога Духа, памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Табе мы давяраем усё наша жыццё і надзею, Валадару чалавекалюбны, просім і молім і ўмольваем. Палічы нас вартымі прычасціцца Тваіх страшных таемстваў, гэтай святой духоўнай трапезы, з чыстым сумленнем дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, для успадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, не на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі, Валадару, з адвагаю без асуджэння асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Мір усім. Галовы нашы перад Госпадам схілім. Дзякуем Табе, нябачны Валадару, што сваёй нявымернаю сілаю Ты ўсё стварыў і ў багацці міласці сваёй прывёў усё з нябыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Валадару, прынесены тут дары ўсім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, на зямлі, у паветры, вызвалі несправядліва зняволеных, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю, шчодрасцямі і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з усесвятым і добрым жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Будзем уважлівымі, святое святым. Дзеліцца агня Божая і раздаецца, дзеліцца, але не раздзяляецца, заўжды есца, ніколі не сканчаецца, але хто прычашчаецца, асвячае. Ісус Хрыстос перамагае. Ёсць адна асаблівасць сённяшняга евангельскага чытання, і яна вельмі нам незручная. Мы прызвычаілись з усіх адукацый, прызвычаілись выхоўваць у сабе спецыяльнасці, прафесійную падгатоўку, кар'ерную лесвіцу. Мы ведаем, што трэба для гэтага рабіць, але вельмі часта нам няёмка наш унутраны стан б'е ў набат і крычыць, што штосьці не так. І апостал Павел у сённяшнім урыўку нам кажа, што не так. Не так гэта тое, што ёсць рэч, якая нам дадзена. І гэта не тое, што мы можам выхаваць, не тое, што мы ўзялі самі, не тое, на што мы напрасілись, А гэта тое, што нам дадзена, і тое, на што мы мусім толькі адгукнуцца і яго развіваць. І гэты дар духа, апостол Павел прыводзіць нейкі такі перечень, але гэты не поўны перечень. Важнасць гэтага яго ў тым, што гэта служэнне іншаму, служэнне у межах супольнасці дзеля таго, каб супольнасць магла быць. І мэта апостала Павла у гэтым лісце да карынфян у тым, каб супольнасць знаходзіла ў сябе высілкі, моц заставацца адзінай, была сумеснай. І сакрэт у тым, чтоб служыць дарам, які дадзены. І гэты дар, вось яго можна развіваць, яму трэба шукаць тренінгі, коучынгі і все іншыя модныя словы, якімі мы зараз все добра ведаем. Але галоўнае, гэта не для нас, не з нашых мэт. І нам з гэтага хутчэй цяжар, чым якаясь карысць, хутчэй складанасці, чым прыбытак. Гэта атрымоўвае супольнасць, атрымоўвае царква. І выхоўваць сённяшні ўрывак зноў нагадвае нам, што клапаціцца пра гэты дар — гэта не значыць, што трэба адмовіцца ад сваіх прафесійных абавязкаў, ад сваіх нейкіх кар'ерных намераў. Гэта зусім не значыць, але значыць толькі тое, што трэба вызначыць для сябе, што мусіць быць першым, і калі Дух Святы прыйшоў у наше жыццё і калі ён паміж нас, то ён мусіць ажыццяўляцца нашымі дзеяннямі, нашымі справамі праз яго дар. Амінь. Со страхом Божиим и верою и любовью приступите. Да благословенный, кто приходит во имя Господова, Господь Бог явился нам. Веру, Господи, вызнаю, што Ты сапраўды Христос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшны збавіць, які першы я. Яшчэ верую, што гэта ёсць само чыстае тело Тваё, і гэта ёсць сама пачэсная кроў Твоя. Таму малюся Табе, памілуй мяне, прабач мне правіны мае вольныя, міжвольныя, зробленыя у словах, у справах, свядомыя, несвядомыя, і зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціцца усячыста Тваіх таемстваў для выбачэння грахоў і жыцця вечнага. Амінь. Вячэры Тваёй таемны, Сыне Божы, сёння удзельнічаць мне дазволь, бо ворагам Тваім я не выдам тайны пацалунка, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Господи, валадар, няхай не на суд і не на асуджэнне будзе не прычасце святых Тваіх таемстваў, Господи, а на царенне душы і цела. Амінь. Падыходзьце, калі ласка. То, што там сталі. Марына, прощается тых пачэсных. Марына, прощается тых пачэсных. Проходьте. Марына, прощается тых пачэсных. Сказаць, што я яго таксама чакаю. Дзякуй вялікі. Сейчас боится, что как бы. Блаженна пречистая, почесна Твоя кровь Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Да, пора. Андрей, пречистый, почесна Твоя кровь Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Мгм. Подоконник. Вот, все, забирайте подоконник. Алілуя, алілуя, алілуя. І Господи, храни усіх, кого ми поспоминали. Праве Твоє святое, хвалите святих Твоїх. Амінь. Збав, Боже, людей Твоих и доброслови спадщину Твою. Мы пошли правдивое светло, приняли Духа Небесного, зашли верно Да прославленный Бог наш. Поклоняемся милостивой Троице, Бога нас. Заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Аминь. Хай наши устны будут полные хвалы Твоей, Господи, хвалая славу Твою, бо Ты зробил нас достойными быть священниками святых Твоих благих и смиренных и животворчих тайнов, заховай нас у Твоей святости, одного из них научаться Твоей справедливости. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Станьте роўна, прыняўшы боскі святы, всечисто, несмиротное, небесное, животворшее, страшное Христо таемство, належно подякуем Господу. Господи, помилуй. Оборони, избав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, помилуй. Попросивши, каб день ты был досконалым, святым, мирным и безгрешным, сами себе один одного, и все життя наше Христу Богу отдамо. Дякуем Табе, человеколюбный владару, добродею души телу наших, что Ты сегодня зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наше жыццё, кіруй нашымі крокамі, па малітвах і заступніцтве Всеславнай Багародзіцы, Вечнадзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты, свячэнне нашы, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. З мірам выйдзем. Во имя Господа, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, Ты доброславляешь тых, кто Тебе доброславляет, и освящаешь тых, кто сподяется на Тебе. Збав народ свой, доброслави удел свой, полноту церквы Твоей заховай. Освяти тых, кто любит красу дома Твоего, прослав их за гэта боскую Твою силу, и не покинь нас, які сподяемся на Тебе. Мир свету Твоему дай, церквам Твоим, святарам, усім людям Твоим, бо всякий добрый досконалый дар дается звыш и сыходит от Тебе, Отца Святилу, и Тебе славу, подяку и поклонение узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заўсёды, и на веки веков. Светов, веки солнца и свет смолы, над белой. Дабраславенне Гасподняе на вас, Яго ласка і чалавекалюбства, заўжды, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Благаславі. Уваскрэслы з мёртвых Хрыстос, істинны Бог наш, малітвамі Ўсячыстай сваёй Маці, між святымі айца нашага Яна Златавуснага, архіепіскапа Канстанцінопальскага, святога прападобнага Лявонція архімандрыта Віленскага, святых, якіх сёння ёсць дзень, усіх святых беларускіх, між святымі айца нашага Кірыла, епіскапа Тураўскага, святой маці нашай Ефрасіні Полацкай, асветніцы Беларусі, святых праведных Богайцоў Акіма і Ганны і ўсіх святых, няхай памілуе і збавіць нас, бо ён добры і чалавекалюбны. Амінь. Амінь. Мне заўсёды прыемна назіраць, як спачатку службы людзей мала, а вось чым бліжэй да гарбаты, тым усё больш і больш. Да, гэта я пра Валерыю і айца Александра і ўсіх. Да. Вітаю вас. Да. Вось. Але добра, што прыйшлі. І мы з айцом Георгіем, на жаль, ну вось ён зараз паехаў у Каўнас, і мы з ім не дамовіліся, як мы будзем служыць на наступным тыдні. Але тэхнічна на наступным тыдні ў пятніцу будзе памяць трох свяціцеляў: Васіля Вялікага, Грыгорыя Багаслова, Яна Златавуснага. І ці будзе там служба, ці не, мы пра гэта потым напішам у нашым чаціку. Але на всякий выпадак прыходзьце. Вось. Што? В календаре была позначена число. А, ёсць, да? Ну, тады вось Яўген кажа, што ў чацверг увечару у календары было абазначана. Таму чацверг вечару у нас служба, калі не, мы напішам так, мы напішам чаціку. Всё, да. Хутчэй за ўсё будзе. Што? А, няма грошай там. Ну вось, да, я такі. Кажу, што скарбонка пустая, кажу, там грошай няма. Ай-яй-яй. Праходзьце, калі ласка. Хрыстос васкрос. Хрыстос васкрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. І рада вас бачыць. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Воскрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Ух ты ж, ёлки. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Хрыстос воскрос. Што? А, да. Мяне так. І вам таксама, што прыйшлі. Праходзьце, калі ласка, праходзьце. А, да, я тут. Что сказали, пятница вечер? Ці чацвер вечар. Четверг вечер. Чацвер. А я сказаў, што я не. Зараз скажу, што чацвер. Дарагія ўсе, мы удакладнілі службу ў чацвер увечар 100%. А якой гадзіне, Алег? 18:30. Служба ў чацвер вечар. Літургія. А таму што святы Васіль Вялікі, Грыгорый Багаслоў, Яна Златавусны. Я думала, что, наверное, с недели. А Васіля Вялікага, Грыгорыя Багаслова, Яна Златавуснага. Вось чым. І не, там звычайна, там Яна Златавуснага, наколькі я памятаю. Не, я іх не бачу. Не было такіх. Я закину зараз буквально. Всё, дзякуй вялікі, хто да нас сёння далучыўся падчас службы. Вам таксама да сустрэчы, пабачымся праз тыдзень. Всё, пока.